Навіны Міншчыны на нашым канале, ў студыі Сергей Манько. Вітаю вас і коротка пра галоўнае. Важкі каравай, 2,5 мільёны тонн збожжа павінны трымаць сёлета аграрыі в области. Будем надеяться, что погода все-таки будет способствовать получению того урожая, который запланировала Минская область. Старты здоровья. Каля 1000 аматоров спорту вышли на трассы областной лыжни. Надеюсь, все дойдут до финиша и победительнейший, как всегда. Виктория Свирская прониклася спортивным азартом. Застылы у камені. Помнік народному поэту Беларуси Максиму Танку з'явится на радзіме песняра ў Мядзелі. Это место выбрано не выпадково, потому что насупраць библиотека наша районная, якая носит имя народного поэта. Складаныя умовы надвор'я паўплывалі на павелічэнне колькасці аварый у сталічным рэгіёне. Страшнае ДТЗ адбылося напярэдадні ў наваколлі Барысава. Легкавік лоб у лоб сутыкнуўся з фурай. Аўто было літаральна раздушана шматтоннай машынай. Загінуў 39-гадовы мужчына, што знаходзіўся на пасажырскім месцы. Маладая дзяўчына кіроўца легкавіка дастаўлена ў лякарню. Як высветлілася, яна атрымала правы ўсяго 2 месяцы таму. Узбуджана крымінальная справа. Між тым, супрацоўнікі ДАІ ўзмацнілі кантроль за выкананнем правілаў дарожнага руху. Ва ўмовах неспрыяльнага надвор'я кіроўцам неабходна рухацца з бяспечнай хуткасцю і трымаць дыстанцыю. Яшчэ адна важная тэма, на якую звяртаюць увагу аўтаінспектары – рамяні бяспекі. У апошні час парушальнікаў гэтага пункта правілаў дарожнага руху становіцца менш. Між тым, толькі на Старадарожчыне летась за язду без рамяня больш за 250 аўтааматараў атрымалі штрафы. Больш за 3 десяткі чалавек парушылі правілы паўторна. Між тым, паводле статыстыкі, у выніку аварыі бяспечнае прыстасаванне ў салоне можа зберагчы чалавеку жыццё. Мы, когда останавливаем водителя, в частности правонарушителей, не только во время привлечения к административной ответственности приводим примеры ДТП с последствиями, которые повлекли за собой либо гибель, либо травмирование людей, именно за непристегнутых ремней безопасности. Пассажиры, находясь на заднем сиденье легкового автомобиля, также, чтобы не пренебрегали элементарными правилами дорожного движения, а также пристегивались ремнями безопасности. Большинство автолюбителей уже реагируют правильно на нашу критику и пристегивают пассажиров. Важкі каравай. Ураджайныя планы 2013-го абмеркавалі кіраўніцтва вобласці і аграрыі. Пастаўлена задача атрымаць на Міншчыне 2,5 мільёна тонн збожжа. Зараз ідзе актыўная падрыхтоўка да веснавой сяўбы. Сельгасвытворцы сумесна з вучонымі распрацавалі план, акрэслілі задачы і вызначылі пасяўныя плошчы. Сёлета пад збожжавы адвядуць 640 тысяч гектараў. Між тым, ужо сёння на 80% падрыхтавана тэхніка. Сельгас-арганізацыі забяспечаны механізатарскімі кадрамі. Набыта неабходная колькасць насення. Стаўка толькі на высокапрадукцыйныя гатункі. Стан азімых пакуль занепакоенасці не выклікае. У выпадку форс-мажору для перасеву культур у вобласці ёсць неабходны страхавы фонд. В позапрошлом году, да, ситуация была с озимыми достаточно плачевная. Нам пришлось пересеять в позапрошлом году 136 тысяч гектар озимых. Поэтому будем надеяться, что погода все-таки будет способствовать получению того урожая, который запланировала Минская область. Соответствующие страховые фонды созданы. У нас 118% от необходимого количества себя. Застылы у камені помнік народнаму паэту Беларусі Максиму Танку. Хутка з'явіцца на радзіме песняра ў Мядзелі. З ініцыятывай выступілі землякі паэты. Іх падтрымалі раённыя, абласныя ўлады і Міністэрства культуры. Сёння ўжо зацверджаны эскізны праект манумента. Гэта сумесная праца скульптараў Александра Фінска і Івана Міско, а таксама архітэктара Армена Сардарова. За аснову аўтары ўзялі верш Максима Танка «Камяні». Паэт будзе ісці па брусчатай дарозе. Архітэктурная задума ўвасабляе сабою жыццёвы шлях песняра. Вышыня помніка амаль 3 метры. Матэрыялы – натуральны камень і бронза. Место, где установлены зараз камень, выбирали сами медельчане. Я лічу, что это место выбрано не выпадково, потому что насупраць библиотека наша районная, якая носит имя народного поэта, что это центр города, и это то место, где проходят шматлікія мерапрыемствы, якія ладзяцца на вуліцы. Ну и атрымоўваецца так, что танк просто будзе сустракаць яшчэ і гасцей города.
Старты здароўя Мінская абласная лыжня 2013 прайшла ў Лагойскім раёне. На спартыўныя святы з'ехалася больш як 1000 аматараў здаровага ладу жыцця. Удзельнікаў спаборніцтва прымала лыжна-біятлонная база «Заячая поляна». Амаль для 60 каманд з усіх раёнаў сталічнага рэгіёна, а таксама дружын абласных управленняў і ведомстваў, свята спорту стала надзвычай насычаным і дынамічным. Вікторыя Свірская праніклася спартыўным азартам. За гадзіну да афіцыйнага адкрыцця лыжні то тут, то там мільгалі парасоны. Але ўсе сумненні наконт таго, што дажджлівае надвор'е стане перашкодай для правядзення грандыёзных спаборніцтваў, развеяліся пад націскам амбіцый удзельнікаў. Мы неоднократно принимали участие, настроены по-боевому, для настоящих лыжников плохой погоды нет. Сюды кожны ехаў мінімум за выдатным настроем, максимум за перамогай. Для меня это очень здорово, что настроение у всех хорошее, что ждем победы, что считаем, что управление образования будет первым. Летась ён прымерыў на сябе лаўры-пераможцы, старшыня барысаўскага райвыканкама Владимир Миранович і сёння падабраў моцную каманду. Для заняткаў спортам, нават у сваім напружаным графіку, ён заўжды знаходзіць час. В Борисове есть освещенная лыжня, которая работает до 21 часа. В 20:00 я 3 раза в неделю на лыжне. Поэтому всем здоровья и удачи! Перад стартам каманды ў чарговы раз выслухоўваюць парадак правядзення спаборніцтваў. 3 эстафетныя гонкі ў 4 этапы, кожны па 1,5 кіламетры, разагнацца ёсць дзе. І вось адмашка дадзена. Давайте поддержим участников! Больш за 200 чалавек удзельнікі лыжні. Так, номер 21 пошел на второй этап. Вы знаете, лыжня сегодня довольно непростая, поскольку погодные условия накладывают отпечаток. Но мне кажется, что команды в этом году подготовились и, надеюсь, все дойдут до финиша и победительнейший, как всегда. Я тоже люблю кататься на лыжах, но, естественно, сегодня мы немножко другую задачу выполняем. Постараемся провести соревнования быстро, динамично. З асаблівым хваляваннем за баталіямі сочыць губернатар вобласці Барыс Батура. Гэта эстафета, генеральная рэпетыцыя перад рэспубліканскімі гонкамі, на якіх каманда Мінскай вобласці настроена ўзяць рэванш. Мы в прошлом году, по-моему, 3-е место заняли, но, в принципе, только лишь потому, что я подвел команду. А если бы не я, наверное, бы первое было бы. Мы до последнего этапа, по-моему, на 1-м или на 2-м месте шли. Надо на последний этап ставить более подготовленных. И вот мы в этом году и пытаемся это сделать. И уже в нашей областной лыжне выступает наша сборная, которая, вне зачета, которая будет выступать на республиканской. Поэтому мы, серьезные у нас намерения к республиканской, отношение к республиканской лыжне. Посмотрим, что из этого получится. Удачи! Спасибо. І вось першы пераможца абласной лыжні ўправлення следчага камітэта. Победа куется не сегодня, она куется постоянно. В Следственном комитете очень много уделяется времени спортподготовки. Есть люди, которые постоянно занимаются. Погода прекрасная, ветра нет. Дождь, слава богу, прекратился, поэтому эмоции через край. Абласная лыжня з кожным разам становіцца ўсё больш папулярнай. Ёй папярэднічаюць гэта ўжо па традыцыі раённыя святы здароўя. І вось на сёлетніх спаборніцтвах прагучала прапанова праводзіць падобныя гонкі ў мікрараёнах і вёсках. Улічваючы сённяшні імпэт, задумка можа здзейсніцца ўжо ў наступным годзе. Вікторыя Свірская, Антон Чарвякоў, Міншчына. Капыльскі раённы краязнаўчы музей прэзентуе унікальны праект выставы з прыватных калекцый. Праект разлічаны на цэлы год. Кожны месяц у музеі будзе адкрывацца новая экспазіцыя. Старт культурнай эстафеце дала выстава лялькі з усяго свету з прыватнай калекцыі ўраджэнкі Капыля Александры Мотус. Калекцыя багатая, яна налічвае 27 лялек у нацыянальных касцюмах. Паралельна распрацавана інтэрактыўная праграма. Маленькім наведвальнікам музея прапануюць не толькі пазнаёміцца з лялькамі, але і намаляваць іх. Дзеці даведваюцца, адкуль лялькі родам і адшукаюць гэтую краіну на глобусе. Гуляючы, юныя капыляне будуць і развівацца. Самое интересное, наверное, будет еще завершение, которое оставит большой след их памяти. Они надуют шары. Шары они вложат приглашение для своих одноклассников, для своих подруг, друзей. И эти шары выпустят в небо. Это шары для тех, кто их словит, для того, чтобы вы смогли посетить вот эту выставку. У нас очень много планов, я могу раскрыть небольшие секреты. Следующая выставка будет посвящена частной коллекции. Пусть не обидятся те, кто их будут представлять.
представлять, что я уже выдаю эту тайну, да, но это будет выставка от старых утюгов, это будет выставка открыток из серии Наполеоника, это открытки 19 века, это будет выставка фарфора, статуэтки, куклы, это где-то 50-е годы прошлого столетия. І на гэтым у мяне ўсё. Добрага вам настрою, до сустрэчы.